сапраўды у судах зараз робіцца нешта незразумелае. Нават по учарашняму і сённяшняму паседжанню, відаць, был дан, як кажуць, ату ці з адміністрації, ці з виконкама, ну, хутчэй за ўсё з виконкама. І зараз наших усіх, як кажуть, опоненту вельмі хвалює ось гэтае пытанне, каб, відаць, гэта у сувязі з выбарамі. Цкаваць оппоненту режиму. Я лічу, што толькі по гэтаму зараз пошли такие жорсткие, немотивованные присуды.